Дарагія мае, прапаганда актыўна кліча вас на так званыя выбары. Але 25 лютага не будзе ніякага выбару. У бюлетэнях няма імёнаў тых, хто прапануе рэальныя змены. Няма людзей, што скажуць праўду пра праблемы. Бо рэжым дапусціў да выбараў толькі зручных яму марыянетак. Прапаганда, напэўна, распавядзе аб выключнай яўцы ў дзень галасавання. Аднак зараз я звяртаюся да вас. Не ўдзельнічайце ў гэтым бессэнсоўным фарсе і ігнаруйце яго. Нават ва ўмовах без выбару ёсць магчымасць абраць тое, якім будзе гэты дзень. Яго можна правесці інакш. Прыгатуйце беларускую нацыянальную страву. Пакаштуйце самі ці пачастуйце сяброў. Наведайце музей або далучыцеся да экскурсіі. Даведвацца новае заўсёды файна. Узгадайте про спорт. Подтягнуться 15 разов, подъем переворотом 6. И будет класс. Сустрэньцеся з сябрамі альбо зладзьце зум-гутарку з тымі, каго даўно не бачылі, але вельмі хацелі б абняць. 25 лютага застаньцеся дома і ад 10 гадзіны раніцы па мінскім часе на YouTube глядзіце марафон. Дарагія мае, вы самі можаце абраць, як правесці гэты дзень. Але галоўнае, правядзіце яго з карысцю для сябе, а не для рэжыму.